Прывітанне, паважаныя сябры. У разгары жнівень месяц, а гэта значыць, на дачах і ў магазинах шмат перца. І сёння я вам прапаную холодную закуску з перца, якую я ўпэўнена ацэняць вашы мужчыны і тыя, хто любіць востренькае. Для прыгатавання гэтай стравы, гэтай закускі, спатрэбіцца 2 перчыка. У маім выпадку ось я взяла чырвоны і жоўты. Вы можете взять і больш перцаў, гледзячы, на колькі чалавек вы будете гатаваць. Пучок зелені, сельдэрэй, базілік, пятрушка, у каго што ёсць. Кавалачак сыра 150-200 грамм. Галоўка часныку, можна 3-4 зубікі, у залежнасці ад таго, як вы любіце вострае. І слівачнае масла грамм 100. І так, пачынаем. Бяром перчык і адразаем у яго заднюю частачку. Вось так. Саму вось гэты хвостик не выкидываем, ён нам спатрэбіцца для начинки. А з перца выкидываем усе семечки і унутранасці. Вось так вот ножиком яго ачышчаем, каб у нас перчик быў пусты. На буйную тарку нацираем сыр. Можно на буйную, можно на дробную, но поверьте мне, что ці дробной, ці буйной смак будзе аднолькавы, все перемежаецца. Сыр натерли, накіроўваем яго ў якуюсь місачку, ёмкасць, вось у гэта высыпаем, а самі пачынаем наразаць дробненько зелень. Так само дробненько и дробненько. Зелень покрышили и добавили туды ж до сыру. Сею вось гэты зялёненькі. І памятаеце, у нас з вами засталіся там кропачкі ад пачышчанага перца. Мы яго таксама туды нарэжам. Маленькія вось гэтыя хвосцікі, жоўтенькія і чырвоненькія, каб яны не прападалі, мы іх таксама нарэжам. Можна буйнымі, но лепш я люблю такімі дробнымі кусочкамі. І тоже дапоўнім яго. Дополним вот так вот. Яго дополним до той зелени и сыру у одну емкость. Наступный этап. Наразаем дробненько чеснок. Можно с допомогой чесночницы. Я кидаю 3-4 зубчики, потому что мой сын любит острое. И так само дополняем вот туды до сыру. И апошний элемент – это сливочное масло. Грамм 50, можно 100. Масло у нас служит для того, каб замацаваць, зляпіць вось гэтыя ўсе інгрэдыенты разам. Пасля гэтага мы вельмі добра усю гэтую сумесь перамешваем. Вось такая атрымліваецца сумесь рознакаляровая. Дарэчы, хочу сказаць, што каб масло добра злеплівала, вы пакладзіце яго 15 хвілін на стол, каб яно з халадзільніка паляжала, яно размякчае і будзе добра размешвацца. Пасля гэтага мы бяром перац і пачынаем яго утрамбоўваць вось у сярэдзіну всю гэтую сумесь. Атрымліваецца вось такія 2 перчыкі. Мы іх нафаршыравалі сыром, чесноком и маслом и покладем на 15-20 хвилин у холодильник, каб ён добра застыл. Вот вам перчики готовы. З'есьте и будете здоровы. Вам жадаю поспеху, не забудьте сёмуху. Смачна вам з'есці. Вось гэты перец вельмі пасуе да мяса, але нават і з хлебам ён таксама будзе смачны. Пішыце каментарыі, ставце лайки і да сустрэчы!